Там неделя, это додатковый день, калі можна было памыць галаву другі раз на тыдзень, атрымліваецца. Это магчымасць пафарбаваць валасы, напрыклад, шмат хто фарбуе тым, што прадаецца ў таварцы. Таму што там цяпер ужо так забаронена. Яшчэ нейкі час можна было перадаваць там з волі штосьці, нейкія бальзамы. Здаецца, вот апошняе, што было, это забаронена, но я не вельмі цікавілась, таму што я не фарбавалась. Шмат хто гадуе даўжэзныя валасы. Я заўсёды на это глядзела з такім дзівам і неразуменнем. Думаю, боже, у меня там 3 валасіны праз дзень у шапцы робяцца просто такими тлустыми, жудаснымі, брыдкімі. Мне непрыемна на это глядзець, што, як вы гадуеце такія доўгія валасы? Я, наадварот, увесь час толькі зрезала валасы, таму што мне не хацелася гэтага. Мне хацелася зусім іншае. Я марыла, пра доўгія, пра светлыя, вось, як бы вынік, скажем так, Але я разумела, што ўсё будзе потым. Таму што ёсць вот этот конец, ты бачыш яго. Калі ты ведаеш заканчэнне свайго тэрміну і не мае нейкіх трывожных званочкаў, што это не конец, то, канешне, у цябе ёсць уяўленне, што я зараз магу себе дазволіць пра это не клапаціцца.